Баю-бай, вачаняты закрывай. Салют усім, добры вечар, Яна. Прывітанне, Цёма! Ты можаш не крычаць? Хіба я крычу? Я даволі ветліва вітаюся. Добры вечар, кажу. А ў мяне лялька ніяк не можа заснуць. Чаму? Не ведаю. Можа, ёй трэба іншую калыханку праспяваць. А ты якую спявала? Нашу любимую. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Правільна, гэта самая добрая калыханачка, лепшай быць не можа. А чаму ж тады мая лялька не засынае? А можа, ты ёй падушку не ўзбіла? Ха, ды не, узбівала, але ўзаб'ю яшчэ. Ну, вось, цяпер можаш яшчэ раз праспяваць, і твая лялька адразу засне. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Ну як, спіць? Не, не атрымліваецца. Слухай, а можа, твая лялька прынцэса? Ну, вядома, я ёй і сукенкі для балю падарыла. Ну, цяпер усё зразумела. Ой, адной песенькай ты яе не закалыхаеш. Гэта чаму? Усе прынцэсы прывыклі спаць на гарошыне. Ды ну, наадварот, гарошына прынцэсам перашкаджае. Пра гэта нават у вядомай казцы напісана. У казках перашкаджала, на самой справе ўсе прынцэсы заснуць без яе не могуць. Цёма, ты ўпэўнены? Калі б я быў упэўнены, не гаварыў бы. Ты сама правер, ці дапамагае гарох заснуць. Ну, правільна, так і зраблю. Зараз я прынясу гароху. Ты пачакай трошачкі. Зараз я сама праверу, што трэба для сну прынцэсы. А вось, кладзіся. Цёма, ды тут не адна гарошына, навошта столькі? Кладзіся, кладзіся, няхай іх будзе многа. Опа. Ну як, адразу сон прыляцеў? Не, зусім не тое. Гарохавы сон ліскам не падыходзіць. Ой, значыцца, і для прынцэс не падыдзе. Уставай, я ведаю, што яшчэ дапаможа. Не хвалюйся, зараз мы прыдумаем, як добры сон табе падарыць. Вось, кладзіся і спі. Цёма, да ты што? Кладзіся, кладзіся. Заадно і праверым, ты сапраўдная прынцэса ці не. Давай, давай. Ой, я вельмі хвалююся. Хочаш называцца прынцэсай, кладзіся. А і не буду, я ж не ёг. Янка, я табе добрую справу падказваю, а ты слухаць не хочаш. Ведаеш што, Цёма, забірай свой гарох і кнопкі. Я не хачу больш эксперыментаў. Я ж дапамагчы хацеў і падыходзіў да ўсяго з навуковага боку. Ты спецыяльна хацеў мяне кнопкамі пакалоць, каб гуляць з маімі цацкамі, я цябе ведаю. Яначка, ты чаго? Гэта ж для навукі. Я знатны навуковец. Ведаеш што, Цёма? Добры вечар, сябры. А ці можна так гучна крычаць увечары? А гэта ўсё Цёма. Ён хацеў, каб я на кнопку лягла. Не слухайце яе, феечка, Янка сама вырашыла спаць як прынцэса. О, гэта вельмі небяспечная рэч. Малым яе нават у рукі браць нельга. Давайце аддадзім яе Нестару, ён прымацуе які-небудзь малюнак. Феечка, я хацеў падказаць спосаб, як хутка заснуць сапраўднай прынцэсе. Адным словам, хацеў замест мяне трошачкі папрацаваць. Ну так і ёсць, уж былі занятыя. А навошта ты хацеў Яну прыкнопіць? Ён спачатку мяне на гарох укладваў, пасля ўжо на кнопку. Гаварыў, што гэта навуковы падыход. І вельмі небяспечны падыход, я вам скажу. Гароху месца на кухні, а кнопкі лепш дарослым аддаць. Усё гэта не дапаможа заснуць сапраўдным прынцэсам. І сапраўдным, і нават несапраўдным. На самой справе Цёма для маёй лялькі стараўся. Яна не можа заснуць, а яна ў мяне прынцэса. А, зразумела. А якую калыханку перад сном сапраўднай прынцэсе спяваць? Ну, перш чым спяваць калыханку, трэба на добры сон настроіцца. Як? Нейкую хвалю злавіць? Правільна, Цёма. Толькі гэта хвалі дабрыні і цішыні. А як на хвалю дабрыні настроіцца? Ну, можна ўзгадаць усе добрыя справы, якія ты зрабіў за дзень, усе цудоўныя моманты. І адразу настрой такі добры-добры будзе. А яшчэ акуратна складзіце цацкі, кніжкі і абавязкова пажадайце дабранач родным. Зразумела. І запомніце, гаварыць трэба ціха-ціха, каб сон не спужаць. І потым можна калыханку спяваць. Так, і лепш нашу любімую. Баю-бай, баю-бай, вачаняткі закрывай. Феечка, а ці ёсць розніца, прынцэса засынае ці звычайная дзяўчынка? Няма. Для ўсіх дзетак правілы добрага сну аднолькавыя. А мульцік абавязкова перад сном паглядзець. Калыханачны абавязкова. Ну тады глядзім. Мы ўсё па правілах зрабілі, і моя лялька-прынцэса адразу заснула. І вы, мае маленькія, бяжыце мыць тварыкі, чысціць зубкі і ў ложачкі. Цікавыя сны глядзець. А чароўныя сны вы нам абяцаеце. Абяцаю. Добрай ночы. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.